Сябры, прывітанне, вы толькі паглядзіце, які ў нас сёння зорны склад. Гэта Владзімир Пугаш, фронтмен групы Джей Морс. А гэта Александр Чарнуха, пісьменнік і наш галоўны праваднік у сусветную беларускую музыку. І великолепная Кацярына Раецкая, вядучая і жанчына, якая хлебанула ў свой час славянскага базару. Прывітанне, сябры, рада вас бачыць. Вітанкі. Вітанкі. Так, першае пытанне, якое вам хачу з вами абмеркаваць, бо клапочае на мяне. Хутка ў Лідзе будзе Харчфест, такое вельмі цікавае мерапрыемства, і ўжо на Вольгу Бузаву, якая там будзе, раскуплены ўсе квіткі, ажыятаж, аншлаг і гэтак далей. Як нам да гэтага ставіцца? Што беларусы так хочуць пайсці на Вольгу Бузаву і слухаць Вольгу Бузаву? А як мы ставіліся да гэтага раней? Ну, прыкладна так жа і ставіцца, таму што нічога не змянілася ў глобальным сэнсе. Беларусы заўсёды хадзілі на Вольгу Бузаву, хадзілі на іншых расійскіх спевакоў і спявачак. Проста цяпер у іх яшчэ менш выбару, на каго хадзіць і на каго купляць свае квіткі. Таму яны ходзяць на тое, што ім прапануюць. Масавая культура засталася масавай культурай. Ну, я з Сашай згодзін, нічога не змянілася ў гэтым сэнсе. Ну, масавая культура што ж ёсць розная, да? Тейлор Свіфт — гэта таксама масавая культура. Ну, калі Тейлор даедзе да Ліды, тады будзе размаўляць. Падаецца, што квіткі таксама разыдуцца хутка. А я не ўпэўнены, што на Тейлор Свіфт у Беларусі вельмі хутка разыдуцца квіткі, яна будзе збіраць нейкія пляцоўкі, якія адпавядаюць таму, што яна збірае, напрыклад, у Польшы. Мне падаецца, што на Анну Асці тую ж будуць хутчэй купляцца квіткі, таму што, па-першае, на Тейлор Свіфт яны будуць дарагія, а па-другое, брэнд Тейлор Свіфт не настолькі раскручаны ва ўсходняй Еўропе, як вось у заходняй Еўропе ці нейкіх яшчэ краінах, таму што брэнд Тейлор Свіфт — гэта, ну, вялікая індустрыя, і проста ён не зайшоў паўнавартасна, як вось брэнд Кока-Кола, напрыклад, можа зайсці ў некую краіну і там мець свае прадстаўніцтвы. Вось так брэнд Тейлор Свіфт не зайшоў у Беларусь паўнавартасна, каб там пакрыць усю аўдыторыю сваю. Ну, што яны зойдуць, калі захочуць. Канешне. Гэта пытанне магчымасці часу і цікаўленасці. Не можа. І чаму мы, напрыклад, пра тое, што гэта на Бузаву куплялі квіткі? Там яшчэ будуць вядучыя беларускія гурты. Мабыць, нехта вось ідзе на, хто там будзе? Тэо, Ольга Рыжыкова, или там Дразды, не ведаю. Вось, мабыць, нехта набываў білеты на сваіх народненькіх, мы ж не ведаем. Ну, мне проста падаецца, што гэта ўсё ж такі віна Ольгі Бузавай, не ведаю. Но Ольга Бузава — гэта 100% безгустошна, таму мы і клапоцімся. Мне таксама падаецца. Гэта ж не проста масавая папулярная музыка. А калі гэта быў бы Лазараў ці Білан, мы б не хваляваліся так? Ну, Білан крыху лепш, не? Ну, гэта наша персанальна з вами стаўленне менавіта да гэтага артыста. Вот сапраўды, калі б гэта быў, напрыклад, Шнураў, і там, или вось, што там ты кажаш? Ну, нормально. Лазарев, да. Я сама была на Шнуре, калі жыла ў Мінску пару раз. Наколькі густоўна гэта? Наколькі Шнур густоўны? Вы ў маім гусце зараз? Мой густ вырашылі абмеркаваць. Ну, проста, калі мы кажам пра тое, што Вольга Бузава гэта безгустоўна, то бок мы нейкімі крытэрамі мусім карыстацца. Якія крытэры безгустоўны? Мяркуюць проста. Слухайце, вельмі цікавая гаворка пра густы, пра ўсё, але я ж хочу нейкі там крышку іншы бок вас увесці, выбачайце. Добра, ну хорошо, Вольга Бузава, вы не так сильно супраць Вольгі, моцна супраць Вольгі Бузавай і таго, што беларусы пойдуць на Вольгу Бузаву. Ну, вось, напрыклад, калі беларусы ходзяць на Z-артыстаў, да, якія выказваюць сваю пазіцыю адкрыта, якія падтрымліваюць вайну, і беларусы ходзяць на гэтыя канцэрты. Вот як ставіцца да гэтага і што абіраць самім беларусам? Іншых канцэртаў у іх ужо амаль няма. Ім падабаюцца гэтыя выканаўцы, але гэтыя выканаўцы падтрымліваюць вайну. Беларусы, якія ходзяць на гэтыя канцэрты, яны вайну не падтрымліваюць. Ну, шмат з іх мы ведаем статыстыку, да? То бок атрымліваецца, што я ў доміку, і калі там гаворка ідзе пра нейкія там канцэрты, шоу-бізнесы, штосьці такое, я магу забыць пра нейкія свае там пазіцыі, свае прынцыпы.
Што вось вы думаеце? У нас такі скарочаны спіс атрымоўваецца такі: на Земфіру нельга, бо руская, на Аллу Пугачёву нельга, бо з'ехала, але не зразумела, на украінцаў не пойдзем. Ну, калі ёсць віза, калі ты маеш такую магчымасць паехаць ды паслухаць. Унутры краіны у цябе ці беларуская і таксама зробленая вось тут на каленкі, ёсць такое на каленцы, ці расейская, і нехта з іх, напрыклад, вось фестываль, рок-фестываль Z-артыстаў, там некаторыя з іх гэта зетаўцы, а некаторыя зусім невядомыя, але у агульным спісе, ну, чаму б і не схадзіць. Таму няма выбару, мне падаецца, на каго ісці. Большасць беларусаў, мне падаецца, якія зараз знаходзяцца з гэтым такім унутранай этой эміграцыі, яны не павінны нават ведаць, які артыст Z, які не. Вот я, напрыклад, ведаю, што там артыст там Лепс Z. Ён можа не ведаць, ён просто прызвычаюся за апошнія 15 год слухаць песню «Рюмка водкі на стале». Зараз такі час, калі ему хочацца узгадаць сваё мінулае, неяк знікнуць з гэтай сітуацыі, у якой мы все знаходзімся, і просто по гэтай прычыне пайсці на канцэрт, паслухаць нешта старое. Ён можа не ведаць, чый гэта Z-артыст. Гэтай павесткай, мне падаецца, гэта памылковае стаўленне такое становіцца, што мы думаем увесь час, што яны гэтай павесткай жывуць. Мы трохі в большай ступені вымушаны жыць гэтай павесткай, таму што у нас становішча іншае. Людзі в Беларусі вярнуліся да свайго жыцця, і мне падаецца, да сітуацыі, якая была до 20-х года, калі яны суіснуюць з уладай паралельна. У мяне ёсць такое пытанне: а як ты ставішся да Вагнера, да творчасці Вагнера? Пау-пау-пау. Добра. Добра? Ну, мне падаецца, што просто не ўсе ўспрымаюць творчасць артыста у кантэксце яго публічных заяваў. Ну, у Ізраілі, напрыклад, забаронены. Ну так. Калі што. Просто гэта стаўленне можа быць да нейкай творчасці адным, і чалавек ідзе на канцэрт, каб просто паслухаць свае любімыя песні. Пазіцыю ён можа не падзяляць. Але гэта нават іншае, просто тое, пра што ты кажаш, гэта пытанне, ці мы павінны мы раздзяляць аўтара? Абсалютна. Абсалютна. Просто калі мы кажам, ну вось чаму беларусы ідуць на Z-артыстаў, яны могуць ісці не на Z-артысту, яны могуць ісці на свае любімыя песні. Група Ума Турман, напрыклад. Ну, мне падаецца, вялікая большасць людзей любяць, выбачаюся, групу Ума Турман па старай памяці. І вось калі такі гурт прыедзе... Яны зетнікі. Так, яны з 14-го года добра... зрабілі свой выбар, добра напрамак. Не ведала, так? Не ведала. Для мяне саме было як там смысловыя галюцынацыі, ці серьга, ці хто там яшчэ з такіх, Чаев. У мяне да некаторых з іх былі пытанні да таго, але сярод іх был, напрыклад, Ума Турман, і мне яны падабаліся. І зараз я такая... Ну, гэта я ведаю, я паглядзела на гэтыя Z-фестывалі, хто паехаў, хто не паехаў. А для людзей гэта тыя же, якія Ума. Шмат хто з беларусаў паехаў на канцэрт гурта Пласібо «Лодзь», не асабліва разбіраючыся ў тым, што зараз адбываецца з гуртом Пласібо. Я нават не ведаю. А што з імі адбываецца? Яны тоже зетнікі? Гурт Пласібо даваў канцэрты на фестывалях, якія фінансавались там нейкімі расійскімі кампаніямі, і праз гэта таксама меў... Я памятаю, гэта украінцы вельмі пра гэта шмат пісалі. На мой погляд. Слухайце, але ёсць слухайце, то, што вы кажаце, гэта, канешне, там мёд для вышэй, да раны прыкладывай, можна хадзіць, беларусы не ведаюць, а што ім яшчэ рабіць. Але асабліва, напрыклад, тое, што ты кажаш, Саша, гэта крыху адмаўляе cancel culture. Мы же все ведаем пра cancel culture, і як быццам мы не маем нічога супраціў. Калі ты робіш нешта дрэннае, ты потом атрымліваеш за гэта нейкія наступствы. На Западзе. Ну, у нас же таксама, да, тому што многія там адмяняюць канцэрты, там штосьці яшчэ. А тут атрымліваецца, што, ну, нібыта ты можаш быць зетнікам, ты можаш падтрымліваць вайну, ты можаш ездзіць на Донбас з канцэртамі, но потым беларусы могуць ісці на твой канцэрт, і ў гэтым нічога такога няма. Ну, а што, калі яны любяць гэтую песню, і ўвогуле, вось Вагнера мы ўсе быццам бы прасцілі, акрамя ізраільцян. Я не прыхільнік cancel culture увогуле. Просто таму, што гэта вельмі інертная
сістэма каардынату, якой ніхто асабліва не разбіраецца. То бок гэта як сапсаваны тэлефон, дзе ты нешта пачуў, нехта нешта пераказаў, і ты ўжо там кэнселіш некага за нешта, што ён зрабіў некалі, нават не разбіраючыся ў дэталях. Таму што для таго, каб разбірацца ў нейкіх нюансах, ёсць адпаведныя інстытуцыі. Напрыклад, калі чалавек паехаў на Донбас і парушыў гэтым нейкую тэрытарыяльную цэласнасць іншай дзяржавы, яна можа забараніць яму ўезд да сябе. Ён не можа выступаць у гэтай дзяржаве, калі ён парушыў нейкія інтарэсы. І кожны для сябе можа вызначыць, што вось яму не цікава ісці на канцэрт гэтага артыста. Але прымус — гэта заўсёды шлях дыктатуры, і я супраць гэтага. Ну, это такое левацкае вынаходніцтва, cancel culture, таксама не вельмі мне падабаецца. Справа і гаворка хутчэй пра прававыя інструменты, тое, што Саша кажа. Ці павінны мы зволіць всех суддзей, якія працавалі ў Беларусі з 20 по 24 год, альбо толькі тых, хто неправавыя прыгаворы выносіў. Як гэта зрабіць? Па кожнай справе разбірацца? Так. Ці пайшоў чалавек паслухаць Лепса, ці гэта праванарушэнне? Ну, не. Не, так я ж не пра тое, што мы там з гэтым чалавекам штосьці неяк павінны рабіць. Я больш нават з погляду гэтага чалавека. Вось я магу ісці на Лепса, ці не магу? Калі Лепс падабаецца, а вайну я не падтрымлю. Гэта ж кожны для сябе вырашае. Я таксама, я б не пайшоў. Я пасля 20-го года не магу дагэтуль глядзець серыялы з Машковым. Хаця, на мой погляд, такія... Добрыя былі ліквідацыі. Вельмі добры актёр такой. А што Машко ў 20-м годзе зрабіў? Ён у 22-м добра. Ну і да, 22-м, Зиганова 31-м. Да. Я не могу, но это мой выбор. Есть люди, там, не знаю, якія прыхільнікі яго талента і глядзяць до сих пор, не будучы зэтнікамі. Ті, які не падтрымліваюць рублём, напрыклад, у Spotify. Тых, хто зэтнік, і ты такі вельмі любіла, але не буду. Ну, у Spotify, калі ты... Гэта індывідуальны выбор, і за гэта, мне музыкі. падаецца, не патрэбны нейкі наступствы для людзей быць. Ну, вось, ніяк. Я хочу нагадаць вось пра тое, пра cancel culture беларускага абразца. Прыклад 20-го году, калі, памятаеце, перад выбарамі хацелі ладзіць вялікія канцэрты, такія агіткі, куды і Агуцін, і Лепс павінны былі І амерыканскія рэперы таксама. Але вось тады грамадства, тады было нібыта яшчэ да законаў, нібыта яшчэ гэта было бяспечна, і людзі пісалі каментары, і вось некаторыя, я памятаю толькі з Агуціным гэты кейс, адмовіліся, напісалі: шаноўныя беларусы, мы не прыедзем. Вось гэта была салідарнасць, якая таксама на гэта ўсё паўплывала, і гэтыя канцэрты адмянілі. Ну, зараз мы не можам сабе ўявіць, каб людзі сказалі: а Насці, не, калі ласка, Мінск-арэну не трэба. Мы будзем стаяць тут, нема так. Зараз гледачы будуць глядзець, калі ты гэта распавядаеш, такі: ёб твою мать, што мы рабілі, навошта мы пыталі, каб яны не прыязджалі. Зараз ўжо на нармальны канцэрт. Ёсць розніца, там былі канцэрты менавіта у палітычнай павесткі. Зараз, калі прыязджае Асці, яна прыязджае проста з вялікім канцэрту на вялікую пляцоўку. Да, каб прыйшлі людзі, паплясалі, гэта іншае. Людзі прыходзяць і пляшуць. За зусікамі там тое, што з ёй было. Гэта не зусім іншае, таму што кожны з гэтых артыстаў мае свой бэкграунд, і тое, што ён прамаўляе са сцэны, можа таксама ўплываць на грамадскае меркаванне. Гэта тое, што мы называем словам шоу-бізнес, эфектыўны шоу-бізнес, які там дзяржава выбудоўвае проста, каб трансляваць нейкія свае наратывы і свае інтарэсы. У Украіны свой шоу-бізнес, і ён абслугоўвае свае інтарэсы сваёй дзяржавы. У Расіі свой шоу-бізнес. У Беларусі шоу-бізнесу няма, таму маем, што маем. Проста мы зараз у гэтай дыскусіі выходзім на нейкую такую тэрыторыю, не вельмі неутульную і незручную тэрыторыю персанальнай адказнасці. У грамадстве, якое яшчэ не на тым узроўні самасвядомасці, каб гэтую персанальную адказнасць па кожным пытанні мець. І ў гэтым вялікая праблема. Мы патрабуем ад чалавека, каб ён адказна ставіўся да кожнага свайго кроку, але яму гэтай адказнасці і так хапае. Мы кожны дзень зараз чуем з 20-го, а то і раней: беларус павінен, беларус мусіць, беларусу трэба, і на ім столькі гэтай адказнасці, што я над яе ўжо стаміўся. Мы зараз размаўляем пра звычайных людзей, якія жывуць сваім звычайным і простым жыццём. Іх простае жыццё знаходзіцца заўсёды ў зоне камфорту.
Чалавек істота інертная, і ён забірае тое, што ляжыць на паверхні, тое, што бліжэй за ўсё. Калі ён прыходзіць у краму, то ён шукае на паліцы тое, што ён добра ведае, што ён бачыў у рэкламе, напрыклад, што яму знаёма. І ён гэта забірае, не тое, што якасней па складу, напрыклад, а тое, што бліжэй ляжыць, танней каштуе, і тое, што ён ужо бачыў раней. Вось яго выбар. Ён не паглыбляецца ў дэталі ніколі. Але я дадам, вось гэта калі ты не заганяешься, не скануеш там штрих-код, не думаеш, а дзе гэта выраблена, таксама і з артыстамі. Напрыклад, гэты такі беларус, якога мы ўсе тут пытаемся намаляваць, гэта той чалавек, які, напрыклад, павінен быў у 2014 году тады зрабіць нейкі выбар наконт там Украіны, Крыму і артыстаў, якія тады выказаліся. Пасля ў 2020 годзе паглядзець, вось мае там Джей Морс і іншыя, вось яны такія любімыя, але яны падтрымліваюць народ, я таксама з імі. Пасля ў 2022 годзе яны павінны былі таксама прасканаваць, добра, гэтыя ўжо з'ехалі, гэтыя Z, а хто яшчэ? А хто яшчэ змяніў сваю Шмат пазіцыю? працы. Вельмі шмат. Гэта такі свядомы выбар, які трэба валодзіць за собой. Ідеальны 10 гадоў матэматычны малюнак атрымліваецца, а не жыццё. А сапраўднае жыццё прывяло к таму, што людзі зараз вымушаны, я ўжо казаў пра гэта, сысці ўнутраную міграцыю, жыць паралельным жыццём, каб не сутыкацца з уладай, таму што гэта папросту небяспечна зараз. І вось яны ў гэтым становішчы, як Саша правильно сказаў, маюць шмат праблемаў, акрамя таго, каб памятаць, які артыст Z, які не Z. Ім бы просто пару выпусціць. Слухайте, ну я з вами згодна, і я б толькі хацела дадаць вось да таго, што сказаў Саша, што нічога ў гэтай менавіта студыі мы нічога не патрабуем. Пускай робяць, што хочуць. Бо Саша сказаў, мы патрабуем ад беларусаў. Не патрабуем. Это Саша патрабуем. Мне падалося, што мы вось закранулі пытанне персанальнай адказнасці, а адказнасць гэта заўсёды пра патрабаванне нейкае. Гэта пра вось тое, што ты абавязаны нешта рабіць. Ты мусіш ведаць, ты не мусіш хадзіць на нейкія канцэрты. Калі мне падалося, выбачаюсь. Не, все добра. Добра, а што з беларускай музыкай? Ці ёсць зараз, у якім мы стане, па-першае, да? У які час мы адкаціліся? Мы адкаціліся ў 80-е. Ці гэта нават няма такога часу, у якім мы адкаціліся? Ну, тое, што з'ехала шмат артыстаў, што зараз там няма канцэртаў на амаль нармалёвых груп, там, не ведаю, ну, драсты. Якія ладзяць самі артысты на свой Да, ну, па-першае, так, непасрэдна артысты, там, публічныя там людзі, якія вось былі такімі ў 20-м годзе, які былі там виднымі, не знаю, дзеячамі вось гэтых всех падзей, шмат з іх з'ехала, але шмат людзей засталося. І хто? Вось давай. Людзі, якім у 20-м годзе было 15 год, зараз 19, яны пішуць цудоўныя песні і становяцца артыстамі. Яны проста не павінны жыць гэтай павесткай. І яны не жывуць гэтай павесткай. Не, так мы іх ведаем, гэтых артыстаў? Яны гастралююць, яны выступаюць? У 20-м годзе праз гэтую татальную, ну, масавую эміграцыю, ну, сапраўды быў такі зрэз. Зрэзалі там, типа, пэўную колькасць людзей, якія, может, ну, былі, как по Гумилёву пассіянарыямі, да, нашай страны. Ну, гэта ў маштабах развіцця краіны не такі вялікі, не такая вялікая падзея. Дайце 5 год, і людзі вернуцца. Не ў сэнсе адсюль туды, а просто з'явяцца новыя людзі, якія ўмеюць таленавіта маляваць, прыдумляць песні, пісаць сцэнары. А зараз у Беларусі не даюць граць канцэрты. Гэта праўда. І мне падаецца, што пасля наступных выбараў у Беларусі 25 годзе прэзідэнцкіх, можа, не так пільна будуць за гэтым сачыць, можа, будзе лягчэй, а можа і не, ніхто не ведае. Але гэта не забараняе людзям пісаць песні і выдаваць іх там в Spotify. Ну, ёсць розніца паміж пісаць і вось неяк далучацца да гэтай гульні пад назвай шоу-біз, туры, канцэрты. Не было ніякіх цифровых пляцовак, тым не менш мы мелі ўсё ж такі і Булгакова, і Высоцкага, і Булата Акуджаву, ўсё гэта было. А зараз
у нас пагатоў легче гэта все зрабіць, тому што ёсць соцсеткі і ёсць інструменты, на якія не ўплываюць мяжы. Гэта все спакойна будзе развівацца. Просто, ну да, быў такі перырыв адбыўся. Там нема ад пакалення да пакалення вось такі небольшенькі перырыв. Но я не лічу, што гэта вялікая трагедія. Это для нас вялікая трагедія. Для Беларусі, для краіны. Я думаю, што дайце 5 год і з'явяцца там цудоўныя артысты, і цудоўныя пісьменнікі, і яны будуць працаваць якаснай культуры і мастацтва. Гэта не абавязкова вайна з уладамі. Гэта можа быць проста нешта паралельнае. Так, і гэта будзе распаўсюджванне гэта іншае. Гэта будзе развівацца. Ну, я думаю, што будуць і канцэрты, і ўсё будзе. Просто можа, не з намі і не у тым кантэксце, у якім нам бы гэтага зараз хацелася. Гэта wishful thinking такой. Што нам бы, дайце нам Вольскаму, Нізкіс, мне, там, еще там людям дайце выступіць на стадионе і паказаць, што мы былі правы, папейце хорам песен. Можа, так і не будзе. Ну, я вось не пра вас. Я назіраю, напрыклад, маладымі артыстамі. Пра каханне, пра космос, нейкія наступныя хвалі романтызму наступяць. Ну, это буквально... Не спяваюсь. Вова, мне кажется, что... Таксама гастрольнае падсведчанне таксама патрэбна будзе гэтаму рабіць. Ну, чакайце, давайте разбирацца, пра якіх канкрэтна артыстаў мы кажам. Таму што у нас ёсць вельмі папулярныя артысты, якія выступаюць зараз актыўна, напрыклад, там Макс Корж, які збірае арэны. Мы кажам пра артыстаў унутры краіны. Унутры краіны, окей. Там не збіраем, мне падаецца. Я кажу, што, окей, калі ўнутры краіны, прыклад, недавно у Беларусі адкрыўся клуб «Рэактар», пераадкрыўся. 3 дні запар там выступалі артысты. Ад цудоўнага гурта «Сны сіняй сабакі» да цудоўнага гурта «Extermination Dismemberment», які зараз гастралюе актыўна па паўночнай Амерыцы, збірае там класныя пляцоўкі. Гэта, мне падаецца, зараз найвядомейшы метал-гурт Беларусі ў свеце. А трэці дзень быў нестандартны варыянт, калі памятаеце пра такі гурт яшчэ. Зноў жывыя. Нядаўна выкладвалі фотаздымак з Цімам Беларускім. Тым самым актуалізаваўшы сябе. Але мне падаецца, што гэта добрае сведчанне таго, што ў Беларусі ёсць музыка, ёсць артысты. Я назіраю за тым, якія канцэрты праводзяцца, якія гурты з'яўляюцца. Недаўна у цудоўнага беларускага гурта «Галанцерея» выйшаў новы альбом. Фантастычны, калі не слухалі. Гэта нейкі новы гурт, ты кажаш? Я пра гурт «Галанцерея» пісаў яшчэ ў 2019 годзе на онлайнеры. То бок, як мінімум 5 год яму ўжо ёсць. Ёсць цудоўны гурт «Торф», які там з'явіўся на скепках ТТ-34, запісалі ў мінулым годзе фантастычны матэрыял. Не выступаюць яны проста таму, што ў іх вялікая праблема зараз з вакалістам, яго пухліну ў галаве знайшлі, і яны проста не ў складзе і не ў стане выступаць. Музыка ёсць, і я скажу больш, унутры Беларусі зараз з'яўляецца нашмат больш цікавай музыкі, чым за яе межамі, проста таму, што гэта натуральнае асяроддзе для музыкантаў. Музыканты ў эміграцыі вымушаны вырашаць зусім іншыя пытанні. У першую чаргу побытавыя. Ім не да творчасці. Першае, з чым ты сутыкаешся, калі ты эмігруеш, гэта нейкія побытавыя праблемы, праблемы з легалізацыяй, а потым ты яшчэ разумееш, што а дзе астатнія рабяты з майго гурта? А як іх сабраць? Адзін у Грузіі, другі ў Літве, трэці ў Польшы, чацвёрты ў Беларусі застаўся. І што з гэтым рабіць? Як запісваць новы матэрыял? А калі я нешта хачу сказаць, а мой удзельнік майго гурта зараз у Беларусі жыве, і гэта для яго небяспечна. Што з гэтым рабіць? Як он будзе выязджаць на гастролі? Гэта экзістэнцыяльныя праблемы, якія там уласцівыя для ўсіх беларускіх музыкантаў, якія не ў стане зарабляць грошы толькі сваёй творчасцю. Слухай, ну
добра, да, што ты пачаў пра гэта распавядаць, бо гэта было маё наступнае пытанне пра беларускіх музыкаў міграцыі. Я яшчэ крышачку хачу вярнуцца там до зараз беларускай музыкі, то бок у цябе вельмі пазітыўны погляд, да? Ты кажаш, што ўсё ёсць. Ён не зусім пазітыўны. Беларуская музыка ўнутры краіны натуральна жыве ў стане самацэнзуры. Нават прыклад з гуртом ЛСП, які зараз актыўна гастралюе па Расіі, і гэта самы праслухоўваемы гурт беларускі на платформе Яндекс.Музыка, 3,6 мільёны толькі за ліпень. Яны павыдалялі кліп «Ураганы» з усіх пляцовак, таму што яны заклікалі, яны казалі, што ўсе грошы ад прыбытку яны накіруюць на дапамогу ўкраіне. Зараз, гастралюючы па Расіі, яны, натуральна, не могуць жыць з гэтым наратывам. Добра, калі, слухай, я разумею, ёсць гурты, гэта добра, але там няма ўсіх ранейшых зорак, да, там, вось Джей Морс, Нізкі, Свольскі, Навібэнд, Міхалок, РСП, і нікога няма, да, і можна далей, не можа там гастраляваць Макс Корж, і можна далей цэчу. Вось гэтыя заменили гурты, про якія ты кажаш? То бок мы можам казаць, што у нас произошел такі раўназначны абмен? А у іх не было часу. Колькі развіваўся Джей Морс, колькі яны выступалі да таго, каб сабраць першую буйную пляцоўку? 3-4 гады. Тут сапраўды справа ў тым, што проста преемственнасць нарушылась. То есть лагічнае развіццё гістарычнае, гэтыя адны гурты сыходзяць, другія паступова становятся популярнымі. Но калі ты зрезаеш цэлы слой, гэта ўсё, перерыв образуецца. Вот і все. Только гэта адбылося. У гістарычным плане гэта зусім мала. Мы будзем назіраць на тым, як будуць... 5 год дайце, і яны заменяць ўсё, што мы калісьці... так сумна пра гэта казаць, але гэта праўда так будзе. Гэта рэчаіснасць, таму што давайте узгадаем чорныя спісы і пра тое, як яны проста скасавалі ўсю актыўную аўдыторыю, якая была ў шмат у якіх гуртоў. Крама пасля таго, як трапіла ў чорныя спісы, Крама трапляла ва ўсе чорныя спісы, якія існавалі, у выніку дайшла да клубаў кшталту Кайота і Графіці. То бок Крама, якая там патэнцыйна магла раней збіраць там палац спорту ці на нейкія яшчэ пляцоўкі ісці. Вось гэты перапынак у публічных выступах, у нейкай публічнай камунікацыі са сваім слухачом, натуральна адбіваецца на тым, што пра гурт забываюць. Я за папсу. Я амбасадорка папсы, і мяне хвалюе, як замяняецца вось той самы маскульт зараз, бо тыя гурты, які называў Саша, ці пра які марыць Владзімир, гэта тыя рэчы, якія зроблены з густам, я так зразумею, з нейкім інтэлектам, гэта ўсё ж такі частка альтэрнатыўнай сцэны таксама. Я вось пра тое, што, напрыклад, калі раней у нас была Ганна Шаркунова ці Навібэнд, то зараз у нас что-то сделал для Родины, і гурт Топлес, гурт Лас-Вегас. Яны ёсць. За іх не хвалюся, яны на месцы. Я пра тую папсу, якая фармавала ось гэты маскультавы густ на радыё, там, на нейкіх, тое, што заўсёды аб чым расказваў на тым жа онлайнере Александр, нейкія песні года, якія на самом деле не маюць ніякага дачынення да сапраўдных рэйтынгаў, але калі я вось фармавалася, для мяне, напрыклад, я слухала, што па радыё, там, Ніну Богданову, напрыклад, Ганну Шаркунову, Джей Морс, там, не ведаю... Анатолія Длускага. Не, Длускага, але я ведаю, хто гэта. Вось гэта ўжо... вось і што зараз? Зараз, вось, калі мы кажам... Вось гэта ніж ўжо няма. Ўжо гэта у цябе Анасці. Калі пра альтэрнатыву ці пра такі інтэлектуальны труд, то, мне падаецца, там вось мы маем. То бок у нас прасядае зараз... Хаця ТТ-24, бум, я вось ведаю, напрыклад. Адкуль ведаю? Не зразумела, але таксама. Першы музыкальны. Я думаю, што можна яго ведаць з фільму Бекмамбетова. Я такое... Мне падаецца, што там была гісторыя пра тое, што спачатку раскруціўся Сярога, а потым падцягнуў ТТ-34, таму што яны стварылі саундтрэкі для «Начнога дозора» і «Ахоты на піранью».
і пасля ўжо выйшлі вось такі у метал-мейнстрым. Але мне падаецца, што проста ў Беларусі заўсёды была такая падмена паняццяў андэграунда і поп-музыкі, таму што поп-музыка, яна заўсёды і была такім андэграундам. І яна заўсёды выклікала менш зацікаўленасці, чым нейкія там незалежныя артысты, якія цалкам не ўпісваліся ў гэтую парадыгму развіцця дзяржаўнай культуры. Проста таму, што Беларусь ніколі не была зацікаўленая ў тым, каб там выдаткаваць вялікія грошы на стварэнне свайго паўнавартаснага шоу-бізу. Таму што, напрыклад, калі Украіна разумела, што ёй трэба вырашаць свае тэрытарыяльныя пытанні, нейкія палітычныя пытанні, і шоу-біз гэта вельмі эфектыўны вось гэты такі інструмент, каб вырашаць гэтае пытанне. І яна выдаткавала туды шмат грошай. Вельмі шмат грошай. Ну, там ж і людзі, людзі, дзяржаўны грошы, а грошы алігархата, да, якія рабілі там прадзюсіравалі нейкіх зорак, пытанне ў тым, што гэтым прадзюсерам аднекуль трэба ўзяцца. Трэба, каб чалавек паехаў, недзе навучыўся, як рабіць якасна і правільна, вярнуўся, і потым у сваёй краіне гэтае правільна рабіў. Таму што ў Беларусі шмат было прыкладаў, калі людзі з'язджалі некуды, вучыліся і там і заставаліся. У нас ёсць свой намінант на Грэмі. Гэта выпадковая гісторыя, але ён паехаў з США і там зараз працуе з зусім іншымі артыстамі. Ён не вярнуўся ў Беларусь, каб развіваць нешта сваё. У нас ёсць свой лаўрэат Грэмі, які працаваў над прадакшанам альбома Донда Канье Уэста. Дзе ён працуе? Таксама працуе ў США. Гэта звычайны хлопец з бярозы. Каб беларусы даведаліся, все ж ведаюць. Проста у Беларусі гэтых грошай ніколі не было, вялікіх грошай. Нават калі мы зараз пра нешта кажам, зараз Беларусь, афіцыйная Беларусь, займаецца стварэннем нейкіх прадзюсарскіх цэнтраў, адбудовай вось гэтых вось нейкіх інстытуцый, якія мусяць прадукаваць нейкіх артыстаў, якія будуць уплываць на грамадскае меркаванне. Але гэта таксама спецыялісты, якія заўсёды жылі ў Беларусі, якія вучыліся ў Беларусі і маюць вельмі спецыфічнае ўяўленне пра тое, што такое папулярная музыка і што такое Беларусь увогуле. Гэта артысты кшталту Зінаіды Фурор і песні Ганны Сялук і нешта такое. Ну, то бок, Владимир уже не ведае, вось хто такая Ты меня просто... Зінаіда Фурор. Эрудиции музычные своей белорусской меня так под плинтус. Я не... Ну, Ганну Сялук-то ведаеш? Не. Гэта ж... Азіну Блес. Подожди, Ганна Сялук, это ж невестка Лукашенко, так? Якая піша песні? Выпадково не ведаю. Паэтес. Але, Как ты, Катя, ее так... Отказать ты Я не вельмі такая для меня трохи сацыялісцкая пазіцыя. Давайте, каб дзяржава дапамагала шоу-бізнесу грашыма. Я разумею, з тэатрамі так робіць, тому што такі гатунак. А я не могу себе видеть, як гэта там Украина. Давайте раздадим гроши Океану Эльзы, Пьяно-бой, там другая река, як гэта вот стоит. Гэта было пра промо. Гэта было пра... Калі ты просто отпускаешь рынок, ён сам і там можна зарабіць. Ён сам сабе і заробіць. Беларусі, на мой погляд, дзяржава не толькі не падтрымлівала музыку, яна просто не давала ёй развівацца, акрамя аднаго жанра, аднаго і адзінства жанра, который называется как? Агротрэш? Ой, сорі. Ну, напрыклад. Шансон? Можно шире сказать эстрада. Все остальное просто не давали развиваться. Але з такой эстрады так само з'явіліся потом нейкія зоры. 20 год было фестивалей в поравнании с Украиной. Мне падаецца, в раз 40 меньше, чым той же Украіне. Слухай, ну я тут не бачу супярэчнасці, таму што дзяржава мусіць ствараць умовы для таго, каб гэта развівалася. Ну, не перашкаджаць, гэта нармальна. Я больше але... хлопец такі. Мне не просто каб не перашкаджала. Вось. Не перашкаджала гэта адно, але спрыяць гэта таксама, таму што дзяржава мусіць першую чаргу разумець, што гэта грошы, гэта турызм, які прыносіць табе нейкую там капейчыну, гэта падаткі, якія плоцяць кампаніі буйныя, якія праводзяць гэтыя грошы шмат якія, так? Гэта спонсары, буйныя спонсары, таму што ва ўсіх буйных фестываляў, у ўсіх прадзюсарскіх кампаній ёсць буйныя спонсары, якія таксама вось гэты кругаварот грошай у экасістэме забяспечваюць. І гэта таблоіды, якія развіваюцца і таксама ўплываюць на нейкую там, на свае наратывы, на свае дзяржаўныя наратывы. То бок гэта стварэнне сваёй міфатворчасці. Той же Дзяржава у першую чаргу ў гэтым зацікаўленая. Но наша не вельмі.
Наша і не была ніколі, але калі мы Таму я параўноўваем кажу, з Украінай, ніякіх фестывалей не было асяроддзя, якое магло бы дапамагчы гэтаму бізнесу развіцца як бізнес. Абсолютно. але лічыцца не пералічвалі ўвесь час, перашкаджалі. там ліку і мяне. Мы хутчэй не дзякуючы дзяржаве, а как бы вопреки все рабілі. І потому, нема що... А не там памятаеце- мне грошы, мне ніколі дзяржава не давала грошай. Дзякуй Гэта не Богу. пра датацыі, гэта пра тое, што калі вы напісалі добрую песню, якая вам падабаецца і вашай аўдыторыі, і вы, каб папасць, калі вы такі артыст пачынаючы, ці не легенда беларускай эстрады, вы ідёце на радыё, или вы ідзеце на тэлек, і вы говорите, калі ласка, я б хацеў сваю прэм'еру расказаць пра свой альбом, а вам гавораць, ой, у нас Вікторыя Алешка і Ланская. Я про это, я з гэта і пачаў. Не трэба, гэта не Што цікава. дзяржава просто падмяніла музыку аднім гатункам эстрады. Вы спрашчаеце. Просто тому, что... Спрашчанка было легче... Шоу-бізнес гэта не толькі пра тое, што мне далі грошы, я раскруціўся і далей папёрла. А пра тое, што ў цябе ёсць, па-першае, якасныя медыа, якаснае тэлебачанне, якое там абслугоўвае гэты шоу-бізнес, якаснае радыё, якое абслугоўвае гэты шоу-бізнес, ёсць якасныя медыа там іншага гатунку, якія проста абслугоўваюць гэты шоу-бізнес. У цябе ёсць прадзюсарскія кампаніі, якія таксама ствараюць умовы для гэтага шоу-бізнесу, каб ён выбудаваў некую экасістэму. Ёсць артысты, якія могуць зарабляць на ўнутраным рынку. Для ўнутранага рынку што патрэбна? Вялікія арэны, зацікаўленасць аўдыторыі ў сваіх артыстах, і гэта таксама ствараецца не толькі праз тое, што дзяржава не перашкаджае, а праз тое, што дзяржава стварае свае наратывы і свае легенды. Купляеце беларускае? Абсалютна. Так а памятаеце, 75% зрабілі ж, каб на радыё было 75% беларускай музыкі. Гэта ж добрая прапанова ці не? Але як яна На паперы. была зробленая? Як яна... Цікава, ці рабіў Хто хто-то рабіў? аналіз, наколькі гэта дапамагло. Дапамагло. Дапамагло, таму што вось тады менавіта вось гэтыя прозвішчы, таму што яны частка гэтых прозвішчаў знікла з тэлебачання, таму што калі мы узгадаем там тэлебачанне, тое ж БТ 90-х, там было вельмі шмат беларускіх артыстаў, і пра іх сапраўды ведалі. То бок я яшчэ там школьнікам, напрыклад, глядзеў кліпы Крамбамбулі па тэлебачанні ці нешта такое. Крок, вось гэта ўсё. Абсалютна. Вельмі шмат перадач, якія менавіта былі накіраваныя на уласны шоу-бізнес і на тое, што адбываецца. Это свая светская хроніка, гэта свае нейкія там героі і свае там нейкія там... Песні года Хрусталёва былі, я памятаю. Акрамя вялікіх канцэртаў былі ж вось першы музыкальны, гэта канал асобны, на якім расказвалі кожны дзень пра беларускую музыку, кліпы нейкія паказвалі. СМС-кі можна было адпраўляць, каб памятаю, Вось. І плюс дадайце да гэтага радыё, якое працавала на гэтыя 75%, але не было такой колькасці якаснай музыкі ў краіне. І таму беларускія радыёстанцыі выкручваліся як маглі. Яны ставілі Би-2, напрыклад, у эфір, і казалі, што гэта ж беларуская музыка. Абсалютна. А тое, што яны лічылі неякасным, яны проста забівалі гэтым начныя эфіры, калі ніхто не слухае, просто каб не псаваць агульнае ўражанне. Ставілі, так? То бок, калі ў цябе толькі дырэктыўная нейкая там распарадка ёсць, калі ласка, давайце так, то нічога не адбудзецца. Просто таму, што для гэтага трэба яшчэ якасныя студыі, якасныя прадзюсеры, якаснае ўсё. На гэта патрэбныя грошы. Калі іх у экасістэме няма, то ты не зможаш нічога з гэтым зрабіць. Адной дырэктывай, вось давайце сваё піхаць паўсюль. Я з табой цалкам згодзін. Сябры, калі ласка, стаўце падабайкі, бо вашыя падабайкі, каментары, перагляды робяць шчаслівымі мяне і ўсю каманду мне таксама не падабаецца. А яшчэ пішыце ў каментарах, каго вы з беларускіх выканаўцаў раіце паслухаць і з кім з нас вы згодныя. Ці атрымліваецца у беларускіх артыстах у эміграцыі, мы ўжо ведаем прычыны, што там трэба дзіцяці ў садок луткаваць па-першае, а потым уже песні прыдумляць. Гэта ўсё зразумела нам. Што атрымліваецца? Ці атрымліваецца у іх хоць дайсці да нейкага ўзроўню, які быў у Беларусі? Ці слухаюць іх беларусы знутры краіны?
Альбом Вольскага пра міграцыю, Вольскага няма, можам яго абмяркоўваць. Гэта правал ці гэта не правал? Ну, па-першае, Вольскі цэльны артыст і аўтар, ён прыдумляе, сачыняе музыку пра тое, што балюча. Гэта, падаецца, гэта вельмі, на мой погляд, гэта тое, пра што ён зараз думае, тое, што яго хвалюе. Вось таму такі альбом і з'явіўся. То есть на павесткі гэта ўсё. Мне таксама, дарэчы, у нас за апошнія 3 гады больш песень сацыяльнага напрамку, чым пра каханне і так далей. Проста гэта ў башке, гэта ў сэрцы, гэта ты напоўнены гэтым, ты жывеш, у цябе змянілася жыццё цалкам. У маім выпадку 22 годзе я пераехаў сюды з валізкай і з гітарай. Мне было 45, тады 46 гадоў, вось пачынаю все спачатку. Такі, калі выпіхваешся з зоны камфорта, гэта з аднаго боку сумна, з другого боку такі імпульс, каб нешта рабіць далей. Гэта дапамагае. Таму што калі ты ўжо не там пэўныя дасягненні ў Беларусі ёсць, у табе ёсць там аўдыторыя, у табе ёсць тое, ты кожны год выглядае так же, як мінулы, там новы альбом, тур, карпаратывы там і так далей. А тут не, тут все па-іншаму. Тут спачатку патрэбна пачынаць. Напэўна, буду казаць за сябе, да ўзроўня, які быў у Беларусі і далёка яшчэ. Па-першае, таму што аўдыторыя ў 10 разоў менш, чым у 20, можа, чым у Беларусі, калі параўноўваць насельніцтва, да, беларусаў тут, беларусаў, якія жывуць у Беларусі. І таму проста фізічна менш працы, але адкрыліся магчымасці ездзіць да дыаспор. Такого ніколі не было. Не было ні часу, ні ідэі, ні ахвоты ездзіць там, іграць для дыаспоры 100 чалавек там в Цюрих. Зараз ты береш гітару, альбо береш хлопцаў, у маім выпадку весь гурт тут. І мы ездзім, іграем, і двойчы былі ўжо ў Штатах з турам. І геаграфія гастрольнай дзейнасці, яна пашырылася, але у колькасным выражэнні наўрад ці. То бок грошы мы больш зарабляць не сталі. І мне падаецца, што большасць музыкаў павінны яшчэ нешта рабіць, акрамя музыкі. То бок працаваць... Хто што, там нейкія праекты. Я, напрыклад, прадюсую аўдыокніжкі. Я раблю, вось апошняе, што мы рабілі, это сумесны праект з купалаўцамі, з тэатрам. Я рабіў музыку для аднаго спектаклю і потым стаў удзельнічаць непасрэдна ў спектаклі. І я не магу сказаць, што я быў вымушаны гэта зрабіць, каб выжыць. У тым ліку так, але гэта цікава. Калі б Беларусі мяне купалаўцы запрасілі паўдзельнічаць у спектаклі. Не, а тут вау. Такі, я проста для мяне гэта важнае сабыцце ў жыцці, такая падзея. Калі такі адзін з самых буйных тэатраў Беларусі запрашае табе напісаць музыку і паўдзельнічаць у спектаклі. Вось такія рэчы адбываюцца. Я ведаю, што многія заслужаныя людзі працуюць у таксі. Музыкі. Акторы, музыкі, да, вымушаны гэта рабіць, але гэта... Яны сумяшчаюць гэта з музыкай? Так. Гэта норм, я спрабую да апошняга не адвлекацца ад творчасці, і я не ведаю, ці доўга мне гэта будзе атрымлівацца, але пакуль што спрабую. Пакуль што спрабую жыць менавіта творчасцю непасрэдна Джейморсам і якія-то сайт-праекты, якія пералічу, можа нешта яшчэ адбудзецца. Падаецца, што прыкладна так выглядае жыццё большасці з музыкаў, якія пераехалі. Дзякуй, Владзімир, за такі шчыры адповед. Ты кажаш, што так выглядае жыццё большасці музыкаў і тваё, но гэта... Як гэта ўплывае на настрой? То бок вы ўжо прызначыліся да гэтага, прызвычыліся, ці гэта нейкая дэпрэсія, ці гэта норм, ці гэта там нейкае акно магчымасці, ці вы разумееце, што далей лепш не будзе? Твоё пытанне падразумевае, што ў музыкаў это неяк іншым чынам адбываецца, чым у іншых людзей. Не. Вось все, хто пераехаў сюды, вымушаны быў пераехаць з 2020 году, все прыкладна сталкиваюцца з аднымі тымі ж сітуацыямі. Міграцыя, адаптацыя, легалізацыя, адзін і тот же стрэс у всех. У кожнага там, ці ты дантист, ці ты музыка, или журналіст і так далей. Все прыкладна праходзяць через адно і то же. Мне даецца, нічога нового табе не распавяду пра гэта. То ж самае ўсе.
Спачатку там раз в тыдзень штарміла, потым раз в месяц, зараз можа раз там 1,5-2 месяца, но такія хвалі надыходзяць, што хочацца ўсё кінуць і паехаць в Беларусь, схавацца ў лесе і жыць там на радзіме. Ну, маё становішча, бо я вельмі сумую па радзіме. Я з тых, хто пабежыць, калі там все зменіцца ў першую чаргу в Беларусь. Ну, мы яшчэ сходзім на ваш канцэрт Я ў Мінску. спадзяюся, што я там сыграю яшчэ, там не адзін, да. Абавязкова. Я сумую, я просто, я ў такім узросце паехаў, калі ўжо шмат каранёў засталося ў Беларусі і цягне туды. А я ведаю, што не ўсіх такое. Так, некаторые кажуць, што мне ўжо, падаецца, і здесь лепей застацца было б. Не ведаю, але у тым, што адбылося, есть відавочная такая сумная сторона, цёмная, а светлая ў тым, што такое выпіхванне з зоны комфорта. Калі ты творчая асоба, гэта даволі, бывае карысна час ад часу. Добра, дзякую, Владзімір, за шчыры расказ. Ну вось, а як, тады я спытаю ў калег, вы ацэньваеце вось у Сашы, да, які у нас музыкальны крытык? Крытык, так можна казаць, што ты музыкальны крытык? Да, слухай, як зручней, так і кажы. Як ты справа... Асветнік. Да, вот глядзі, мы пачулі там вось гэты адповед, ну і ты казаў, чаму музыкам там цяжка прызначыцца тут у эміграцыі, гэта зразумела, а як ты вось ацэньваеш творчасць? Я скажу так, што беларуская музыка, яна была заўсёды скіраваная на ўнутраны рынок, пераважна. Вось, у гэтым зараз є трагедыя, просто таму, што канкуруюць зараз беларускія музыкі не толькі паміж сабой за сваю аўдыторыю, але і сусветнымі гуртамі. Эмігранцкая бурбалка, яна не пашыраецца заўсёды, гэта натуральны працэс, яна толькі звужаецца. Першыя там 2-3 гады людзі актыўна ходзяць на канцэрты, таму што для іх важна быць у гэтай зоне комфорта сярод сваіх і падтрымліваць свае гурты. Потым яны проста адаптуюцца, вырашаюць нейкія свае побытавыя рэчы і расчыняюцца у нейкіх дзяржавах, там яны асімілююцца проста. І натуральна, што іх ужо нашмат менш ходзіць на нейкія мерапрыемствы, менавіта беларускія, проста таму, што у мяне ёсць вялікі выбар, куды ісці. І тому я хочу занесці грошы. Дзень горада ў Лодзі прыязджалі плысе бы. У беларускіх музыкаў недастаткова рэсурсу і ўнутранага рэсурсу, і фінансавага, каб рэгулярна абнаўляць свае праграмы, каб рабіць нейкія новыя там альбомы запісваць і рабіць нейкае паўнавартаснае шоу, каб менавіта канкураваць. І мала хто з іх увогуле намагаецца выхадзіць з гэтай эмігранцкай бурбалкі і спяваць для нейкай там нейтив аўдыторыі, умоўна кажучы, каб проста зарабіць сабе нейкую новую аўдыторыю, каб зарабляць грошы не толькі ў эмігранцкай прасторы, але і вось у гэтай шырокай. А гэта магчыма ўвогуле? Гэта ўвогуле магчыма? Ну, як паказвае прыклад «Маўчаць дома», магчыма? Ну, яны так і пачыналі, а калі ты заўсёды быў разлічаны на беларускую аўдыторыю, то табе трэба, неяк, ты як бы з нуля пачынаеш. Ты павінен неяк падабацца, ты павінен неяк дагрукацца да гэтай аўдыторыі, павінна цябе ўбачыць новая аўдыторыя, потым павінен ім спадабацца. Ну, як гэта? Пачакай, вось калі гурт толькі пачынае, так, вось «Маўчаць дома», яны ж таксама пачыналі з нейкіх канцэртаў в Салтайме. Яны таксама гралі для беларускай аўдыторыі. Проста потым яны неяк рухаліся ў менавіта той бок. А іх недзе заўважалі, таму што іх музыка падалася актуальнай, цікавай для нейкай замежнай аўдыторыі. Таму што беларуская музыка шмат у чым яна кантэкстуальная. Яна працуе менавіта з беларускім кантэкстам, менавіта для беларусаў яна працуе. Калі яе па-за кантэкстам успрымаць, яна проста становіцца, слухайце, я чуў такіх гуртоў ужо шмат, 20, 30, 40, 50. Чым менавіта гэты гурт адметны? Нейкім звышпрадакшынам? Не. Нейкай звыш ідэяй? Не. Звыш актуальнай творчасцю? Не. Яна цікавая менавіта гэтым кантэкстам. Тое, што нас аб'ядноўвае, тое, што дае нам гэтае адчуванне, што гэта менавіта наш гурт, што ён трапіў нам у сэрца, і менавіта яго мы мусім слухаць. Ну, добра, ты распавёў пра складанасці, а што ўсё ж такі ты асабіста лічыш пра... Як ты ацэньваеш тое, што атрымалася? Вось гэтыя песні, якія зараз выходзяць у эміграцыі, альбомы, якія запісваюцца ў эміграцыі. Вось Вольскага я ўзгадала ў пытанні.
Ты хочаш мяне ўсё падвесці да Вольскага, але мне падаецца, ўжо ўсё сказаў пра яго, што хацеў сказаць, і мне падаецца, што тут дадаць хіба што нічога можна. Вось. Кагосьці іншага тады скажы, калі не хочаш. Слухай, мне просто падаецца, што зараз выходзіць вельмі шмат такога неабавязковага і сітуатыўнага матэрыялу ў гуртоў, просто таму, што ім трэба нешта выпускаць, каб была аўдыторыя, каб нешта нейкім чынам яе заахвоціць. Это не заўсёды скіравана на тое, што вось у мяне нарадзілася песня, і мне вельмі хочацца яе зрабіць вельмі крута, якасна і просто каб, гэта была вось менавіта песня. Не, гэта просто вось у мяне ёсць нешта, і мне трэба зараз гэта выпусціць, просто таму, што па-іншаму на мяне ўжо перастануць хадзіць. І гэта балючы працэс. Але ён таксама, я не ведаю, што з ім рабіць, просто таму, што іншага выйсця няма у людзей. Яны просто закладнікі гэтай сітуацыі. Вельмі шкада. Катя, ты слухаеш зараз беларускіх музыкаў, слухаеш новыя песні, новыя альбомы? Я слухаю тых, каго я слухала раней, але для прыкладу у мяне ёсць назіранне за гуртом Навібэнд, напрыклад, бо яны, на мой погляд, прайшлі вось гэту вялікі шлях з гурта, які пеў папулярную музыку Беларусі, пасля такую мікс папулярнай і нацыянальна арыентаванай, вось той Еўрабачанне, пасля сталі рабіць вельмі мадэрновую і прадвігацца не толькі ў Беларусі, але і ў Украіне, у іх быў тур, і ў Польшу они пачалі яшчэ до 20-го года неяк ездзіць. І вось гэтыя крокі яны прывялі да таго, што зараз, калі я бачу Навібэнд побач з украінскім гуртом на фестывалі і з польскай вельмі папулярнай артысткай Бродкай, я вось ведаю, што яна вельмі папулярная, не разумею чаму, але калі я гэта бачу, то гэта такі мікс, у якім Навібэнд не выбіваюцца. Да, яны пяюць па-беларуску, але гэта пры прысутнасці украінцаў і польскіх гледачоў гэта вось добра імплементавана, і ўсе разумеюць, усе адчуваюць. Вось гэта працуе на то, што яны з гурта, які працуе ў шоу-бізе, сталі гуртом, які на фестывальным узроўні тых фестываляў, у якіх яны удзельнічаюць, ці ў сваіх канцэртах яны выглядаюць па-еўрапейска. Мне падаецца, што да гэтага яны ішлі. Але тут я здымаю капелюш, Александр Табольскі лонгплей, ён зрабіў шмат, і ён такі вось у калектыве ёсць яшчэ чалавек са здольнасцямі прадусаваць і рабіць усё тое ў сваім стылі. Вельмі такі, гэта не беларускі народны стыль, дзе я прадусар і моя група топлес. Гэта вельмі такі, вельмі стылёва. Гэта крокі, якіх не робяць іншыя гурты. Не даваць інтэрв'ю, напрыклад, ці рабіць нейкія таемныя канцэрты, ці ездзіць на нейкія фестывалі, на якія неяк не могуць прабіцца іншыя артысты. Гэта вось добры прыклад. Добрым прыкладам для мяне, напрыклад, будзе, калі гэта, напрыклад, адбудзецца. Гэта не анонс, гэта проста такая моя мара. Калі тая ж Ганна Шаркунова, напрыклад, запіша нейкі англаязычны трэк, і калі гэта будзе ў тым стылі, у якім яна любіць працаваць і ў якім любіць пісаць тэксты, напрыклад, аўтар слоў Кубышкін Владзімір, мне падаецца, гэта тоже можа быць цікава. Калі я сабе зараз гэта уяўляю, калі яна зробіць. Саша не уяўляе, паглядзі на яго твар. Мне было бы цікава паглядзець. Но гэта я пра то, як прасоўваць творчасць артыстаў беларускіх яшчэ далей, калі яны хацелі б гэтага. У некаторых няма такіх амбіцыяў, у некаторым хапае збіраць кватэрнікі ці канцэрты не толькі па міру, а проста вось Варшава, Вільнюс, ды, не ведаю, ды ў Грузіі, там, у Тбілісі дзесьці. Некаторым гэтага хапае, каб свае амбіцыі неяк, як будзе, якім словам гэты сказ скончыць? Задавольніць. Я тут патлумачу свой выраз твару, таму што я вельмі люблю Шаркунову і тое, што яна робіць, але мне падаецца, што поп-музыку менавіта прасоўваць без капіталу немагчыма. Нашмат складаней, чым нейкую нішавую музыку. Таму што для гэтага ў цябе мусіць быць вось нейкая супербізнес-стратэгія, каб гэта ўсё. Сама па сабе песня, нават англамоўная, нават якасная, я не пра тое, што я запісала і закінула ў Spotify, і сядзіш, каралева, і чакаеш. Гэта таксама тэхналогія. Поп-музыка — гэта тэрыторыя капіталу.
Ну, Але у в нас першую няма чаргу. такіх прадусераў, якія могуць взяць папсу і зрабіць з яе Александр. А чаго вы сядзіце? Чаго вы не зробіце прадусерскі Так я ж не цэнтр? продюсер. Так давайте как уросцілі, узросцілі. Давайте кожны просто будзе займацца сваёй справай Я і Я пайшла. Не, пакуль яшчэ не ідзі, мне яшчэ ёсць пытанне, а потым я ўжо вас не буду больш мучыць сёння. Пытанне такое, мы уже краналіся яго, і мне уже кажется, что падаецца, што я магу уже прадказаць ваш адказ, але можа і не магу. Вось недавно чытала пост у Фейсбуке, журналісты з метра Панкаўца, я не ведаю, чыталі вы, не чыталі, я зараз крыху тут нагадаю, і он тут у нас з'явіцца. Про тое, што вы тут лічыце, седзячы ў міграцыі, што ў Беларусі гулаг, а ў Беларусі нейкі не гулаг, што жыццё ідзе, новыя заклады адчыняюцца, што фестывалі, што культурнае жыццё, што канцэрты, што людзі вандруюць па Беларусі і гэтак далей. Ну, ён такі быў крыху такім саркастычным напісаны тоне, і вось я, ну, гэта не толькі яго пазіцыя, да, так часта я гэта чую, таму я пра гэта і хачу спытаць. Я бачыла, што кагосьці зачапіла, хтось спрачаўся ў розных чатах пра гэта, я тоже крыху паспрачалася, бо я, напрыклад, ну, я вельмі рада, што людзі жывуць, у іх ёсць нейкае жыццё, якое ім прыносіць задавальненне і гэтак далей, але я не лічу, што вось то, што мы ацэньваем як культурнае жыццё ў Беларусі, працягваецца, я, шчыра кажучы, гэта культурным жыццём не лічу, бо няма там галерэй сучаснага мастацтва, якія былі раней, і дзе можна было пабачыць мастацтва з роўню Еўропы, да, і нейкіх мастакоў, якія ў Еўропе таксама выстаўляюцца. А няма ўжо там, ну, многіх актораў тэатр замянілі, ну, ледзь не амонаўцы, напрыклад, і пастаноўшчыкаў. Пра фестывалі мы ўжо сёння размаўлялі, спрачаліся шмат. Гурты з'ехалі. Ці можам мы казаць, што гэта культурнае жыццё працягваецца? Ці можам мы назваць гэта жыццём? Ну, я кажу іменно ў сэнсе культуры і музыкі. Зразумела, што ўсё астатняе там как бы мы зараз не абмяркоўваем. Калі людзі, напрыклад, перестаюць чытаць там «Зеркало», тэлеграм-каналы, які мы тут чытаем, просто таму, што там гэта небяспечна. Яны лішаюць сябе інфармацыі аб тым, што сапраўды, на наш погляд, адбываецца ў Беларусі, і так праходзіць паўгады, потым ты выходзіш на крыльцо, глядзіш, што сонейка, паюць птичкі, цудоўны дзень, вечарам ідзеш там на зыбу, потым едзеш на фестываль, якіх шмат у Беларусі. Тебе нармальнае жыццё, ты просто знаходзішся ў унутранай міграцыі. Вот і ўсё. У нас свая бурбалка, у іх свая бурбалка. Просто таму, што ну, ім небяспечна іншым жыць. Ці якаснае гэта жыццё, напэўна, менш якаснае, чым да 20-го году. Так, вось я бо я менавіта пра гэта спрачалася. Я казала, што до 20-го году там блок 16, была галерэя У, і штосьці яшчэ. Свабоды творчасці там, што ў краіне. Але што ж рабіць людзям, якія, ну, беларусы, яны жывуць у Беларусі, там і на Беларусі, называюцца. Іх там амаль што 9 мільёнаў. Яны ж, напэўна, нейкім чынам бавяць час. Яны спрабуюць зрабіць сваё жыццё, свой быт якасным так, як ёсць магчымасць. Ёсць фестывалі з фрікаватымі артыстамі. Упэўнен, што ёсць нейкія там таемныя, можа, квартэрнікі для тых артыстаў, якія не могуць граць вялікія канцэрты. Андэграўдная культура павінна ў такіх умовах, наадварот, працвітаць. Саша пацвердзіць, мне падаецца. А потым паявіцца Барыс Гребеншчыков, напрыклад, у гэтых умовах. І все пачнецца па колу зноў. Вот і все. Промень надзеі. Слухай, ну, вось, а было культурнае жыццё, на твой погляд, у Беларусі там, да, у 2019 годзе, у 2018 годзе? Слухай, ну, параўнанні з тым, што ёсць зараз, мне падаецца, што было. Быў ОК-16, дзе ставіліся... У параўнанні з Берлінам? Ну, было горш. Так? Так. А вось цяперашняя Беларусь в параўнанні, напрыклад, з Бішкекам. Ёсць там культурнае жыццё ці не? Слухай, ну я не была ў Бішкеке, я не ведаю, можа там перформанс ад Марыі Абрамовіч ладзіцца. Просто мне падаецца, што гэта крыху снобская пазіцыя, таму што культурнае жыццё не заўсёды мусіць адпавядаць нашым патрэбам. Яно адпавядае нейкай геапалітычнай сітуацыі і патрэбам большасці насельніцтва. Калі большасць насельніцтва сапраўды хацела нейкіх сучасных галерэй, калі б у іх была патрэба ў гэтым сучасным мастацтве, калі б у іх была патрэба ў нейкай іншай музыцы, усё
зрэагавала бы на гэтую патрэбу, разумееш, таму што гэта натуральны працэс. Калі гэтага зараз няма, гэтага няма не толькі таму, што толькі забаронена ўсё. Гэтага няма просто таму, што няма запатрабавання глобальнага запыту. Я з табой не пагаджуся. Спустились на пару поверхов по пирамиде масла. Абсолютно. Просто Можна я Першае выжыць, а другое можна я паглядзім, адкажу, як Саша, бо будзе. я не згодна. Ты кажаш, што няма запатрабавання, таму гэтага няма ў тым ліку. У людзей было вялікае і ёсць запатрабаванне на дэмакратычныя змены ў дзяржаве, але не атрымалася даже нават гэта. Ты хочаш, каб запыт на сучасныя галерэі атрымаўся? Я думаю, што не. Я думаю, што ён у кагосьці ён ёсць, хтосьці не разумее, што ён ёсць. І калі яны з'явяцца, ён туды пойдзе і дзіцяці свайго адведзе. Ён убачыць, што да, мне падабаецца, да, я бачу, што такое там дзесьці ёсць. Тоже хочу гэтае бачыць. Я бы вось, калі ты кажаш, што моя, вось не моя, ну гэтая пазіцыя пра тое, што там культурнае жыццё не вельмі працягваецца крыху снобская, я лічу, што яшчэ крыху снобская і пазіцыя лічыць, што беларусам вот чарка-шкварка да Вольга Бузова, да, а астатняга няма таго, што ім гэта не патрэбна. Я не згодна. Слухай, ну гэта крыху маніпулятыўны тэза, таму што я пра чарку-шкварку і Вольгу Бузову нічога не казаў. Гэта ўжо ты правяла нейкую там свае паралелі. Я просто так сижу, что ли? Я кажу пра тое, што казаць пра тое, што у беларусаў вялікае запатрабаванне на дэмакратычныя перамены, это з аднаго боку правільнае, з іншага боку, што мы сабе думаем, калі вось кажам дэмакратычныя змены і прадугледжваць гэта нейкае сучаснае мастацтва і ці там беларус сярэднестатыстычны сапраўды хоча і ці так ён уяўляе сабе гэтыя дэмакратычныя змены. Магчыма, яму проста камфортна існаваць вось у гэтым наратыве, і для яго артысты, якія прыязджаюць зараз у Беларусь, яны сапраўды камфортныя, зразумелыя, і менавіта ён іх хоча, таму што яны роўна так жа прыязджалі і ў 2019 годзе, і ў 2018 годзе, і на іх роўна так жа хадзілі людзі. Памяць эмацыянальна, да. І у гэтым плане нічога не змянілася. Альтэрнатыва стала менш, а альтэрнатыва, яна наколькі была запатрабаваная, наколькі я ведаю, там, напрыклад, канцэрт Лінкін Парк у Мінск-арэне, ён не акупіўся. Ну, вось табе прыклад яскравы. Гурты кшталту Металіка увогуле ніхто не рызыкаваў нават прывозіць, таму што гэта заўсёды быў мінус для арганізатараў. Ну, вось табе прыклад. Ну, яшчэ ёсць эканамічны складнік. Канцэрты Металіка в Беларусі увесь час паравозікамі, калі ўжо ёсць канцэрт у Маскве і ў Киеве. І напэўна, што не збіраецца публіка или там і в Вільнюсе. Просто не зберэш публікі столькі, сколько патрэбна, каб яго купіць. У Европе ж не так, там, дзе робяцца канцэрты, там з 5-6 гарадоў прыязджаюць. Ось. Але я з табой згодзін у тым сэнсе, што патрэбы на нейкія даволі тонкія матэрыі у меншасці заўсёды былі. Так гэта так заўсёды. Сучаснае мастацтва, яно не масавае, да? Ну, заўсёды там чарга... Я пра то і кажу. І калі адбываюцца вось такія цяжкія падзеі, якія адбыліся 20-х годах в Беларусі, я ж кажу, мы все дропнули на пару паверхаў по пірамідзе Маслова вниз. І просто нейкія такія вяршкі нашага жыцця не зніклі. І я ўпэўнены, што гэта вернецца. І для гэтага патрэбна, каб прайшоў час. Таму што шмат людзей, якія сапраўды прагрэсіўныя, якія пасіянарныя з'ехалі, іх месца займуць іншыя, і в Беларусі з'явіцца вось все тое, чаму мы з табой прызвычаіліся, і чаго зараз там няма. Яно з'явіцца там, напэўна. Тут яшчэ проста вялікая трагедыя ў тым, што в прынцыпе ў любым грамадстве так адбываецца, але ў беларускім гэта вельмі відавочнае такое. Нейкая неадпаведнасць таго, як сабе уяўляе сярэдні клас жыццё ў Беларусі, ад таго, як уяўляе яго сабе большасць беларускага насельніцтва. І шмат для каго з сярэдняга класа беларускага адзіны шлях за МКАД быў у бок Вільні заўсёды.
І гэтая адарванасць ад таго, што адбываецца за МКАДам увогуле ў Беларусі, яна і прыводзіць да таго, што мы можам там спрачацца пра існаванне ці неіснаванне культурнага жыцця. Але культурнае жыццё гэта не толькі галерэі там сучаснага мастацтва ці нейкія там элітныя месцы, куды ходзіць толькі падрыхтаваны чалавек, які добра разбіраецца ў тым, што такое добра, а што такое дрэнна, і мае нейкі мастацкі густ. Гэта звычайныя канцэрты, якія там адбываюцца ці не адбываюцца ў гарадах. Можна лічыць культурным жыццём канцэрт Віталя Карпанова у вёсцы Кішчына-Слабада. Дакладна. Мне падаецца, што можна. Конечно. Не, тут я... Дарэчы, яго вельмі любіць в раёне. Я згодна на 100%. Я не кажу зараз, я не хочу казаць і не кажу, што культурнае жыццё і культура гэта толькі нешта вышталцоўнае і для адзінкаў. Але я лічу, што калі патрэбы частцы насельніцтва патрэбы вось у гэтым культурным жыцці, у там сучасным мастацтве, у там нейкіх не закрыты, то мы не можам казаць, што ў краіне по культурнае жыццё на 100%. Да, тое, што ты кажаш, там нейкі просты выканаўцы, штосьці яшчэ, гэта таксама культурнае жыццё, але ёсць і людзі, якія хочуць чагосьці большага, і калі яно не закрыта, як гэта ў Европе, куды не плюнь, тут выставы, тэатры, імпрэзы, перформансы, штосьці яшчэ, і калі гэтага няма, мы не можам казаць, што ў Беларусі буйное культурнае жыццё, што культурнае жыццё ідзе. Магчыма, тады праблема была ў фармулёўцы пытання, таму што... Не была праблема ў маім пытанні. Памятаю, было сфармулявана тым, што ці ёсць яно, ці не. Яно, натуральна, ёсць. Яго якасць? Яго якасць, слухай, яна пагоршылася, відавочна. Але дакладна ёсць, і яно не было ніколі на ўзроўні нейкіх там развітых гарадоў свету. На жаль, не было згодна. Мы заўсёды працавалі з тым, што ёсць. Добра, ну, Катя... Падаецца, вы выключаеце з гэтага частку... Вось ёсць традыцыйнае мастацтва, такое класічнае, ёсць сучаснае. Мы вось пра сучаснае паразмаўлялі, няма галерэяў, але нікуды не дзеўся там РТБД, тэатр беларускай драматургіі, нікуды не дзеўся тэатр оперы і балета. Кірчук нікуды не дзеўся. Так, філармонія ладзіць зараз такія канцэрты, і там ёсць і з джазам, і з класікай, і з вершамі, і з'явіліся нейкія маладыя выканаўцы. І таксама, калі ты паглядзіш на палац мастацтва, у якім эти шубы і мёд, але таксама там ладзяць выставы, у якіх сярод рознага не вельмі цікавага бываюць адзінкі, ты глядзіш і ого, вось гэта намалявалі зараз у гэтыя 4 гады, у якія нібыта няма культурнага жыцця, нібыта нас не натхняе ніхто. Не, яно жыве. Таксама як ладзяцца кватэрнікі ці на рок-канцэрты прыязджаюць таксама, і там нейкі слэм, і там людзі, яны атрымліваюць тое, што ёсць. Калі ты жывеш, напрыклад, у Менску, не хапае нейкага level-up, ну вось у мяне ўся лента паехала ў Піцер зараз, у Эрмітаж. Усе пайшлі да Маціса глядзець, каб іх уже прыняло, калі неравны брак. Кірёв. Так, дзякуй вялікі. Калі гэта не працуе, ці там Белыніцкі Біруля і гэта яго царква не працуе ўжо на цябе, то людзі ўжо паехалі куды маглі, бо няма візаў, і там глядзяць ужо на больш зразумелае, ці, напрыклад, вось на гэта вялікае класічнае мастацтва. І таксама мы забываем пра эканамічны складнік. Вось дразды ў нейкай вёсцы ці ў мястэчку — гэта культурнае жыццё Беларусі, бо мястэчка і яе жыхары — гэта таксама частка Беларусі. І ў гэтых жыхароў няма магчымасці купіць білет на Вікторыю Алешка ці на Вольгу Бузаву. У них ёсць магчымасць толькі ў сваім ДК, калі ДК ёсць у вашым мястэчку, купіць білет за 23 рубля беларускіх і 30 копеек на гэтых драздоў. Так, дзякуй Богу. Ёсць мастацтва, саломка беларуская, ёсць мастацтва, вось ёсць тое, што малююць, ёсць драўлянае дойлідства. Усё гэта культурнае жыццё. Гэта не толькі общасць. Я згодна. Я вас пыталась раскулачыць з гэтым пытаннем, але я не лічу, што вось гэта ўсё не культурнае жыццё.
Ну, сябры, дзякую вам за гэты пазітыўны погляд. Да, колькі я тут не туда-сюда, а вы такія, да ўсё у нас будзе добра, да ўсё там добра, да ўсё... І мне падабаецца вось гэтая думка пра тое, што зараз уже новае пакаленне і будзе... Немагчыма по-іншаму. Вся гісторыя света кажа, што так будзе, таму што так увесь час адбываецца. Я тут дам краіне. ежы беларускай прапагандзе. Гэта у нас тут дрэнна, а ў іх там добра. Ну, па-першае. Дзякуй, дзякуй, сябры. Жыве музычная Беларусь. Жыве вечна. Мастацкая. Мастацкая. Да. Да, жыве мастацкая Беларусь. Дзякуй усім. Было сумна, таму што я з Сашай быў згодзін амаль што па ўсім пытанню. Ну, все-таки я Не пішла. пастрашаешся. З табой таксама амаль што па ўсім. Та не трэба гэтага. Пайшла за саламянымі конікамі. А тут ёсць таксама продажы? Так, вырабляюць мастачкі нашы беларускія. Тут саламяны Дарэчы, вось гэтыя коні. штукі усялякі. Вось А это таксама беларускі, так? Да, это валюшка ўнутры. А, я бачу. Да. Всё, жыве. У тебя таксама ж, да-да-да. Это беларускі край, да. Да-да-да. Я не ведаю. Да, видишь, замест крыжа белорусы носят уже эту штуку. Пробач, я тут тебе все уже сапсал. Ну, мы уже можем... Прием, як чуть. Давай.